Прафесійнае свята праваахоўнікі будуць святкаваць у нядзелю 4 сакавіка. Напярэдадні ўрачыстасці прайшлі ў Віцебску. Уступілі ў сілу новыя нормы закона об аўтамабільных перавозках. Для прыватных маршрутчыкаў змяніліся правілы ажыццяўлення дзейнасці. Першую ў Віцебскай вобласці крымінальную справу па факце жорсткага абыходжання з жывёлай пачаў разглядаць першамайскі суд абласнога цэнтра. Вітаю вас у эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Артур Смалякоў. Беларуская міліцыя рыхтуецца адзначыць 101-ю гадавіну ўтварэння. Прафесійнае свята праваахоўнікі будуць святкаваць у нядзелю 4 сакавіка. Напярэдадні ўрачыстасці прайшлі ў Віцебску. Пачаліся яны па традыцыі з ускладання вянкоў і кветак да помніка супрацоўнікам органаў унутраных спраў, якія загінулі пры выкананні службовага абавязку. Галоўны міліцыянер вобласці Іван Кубракоў сустрэўся з сем'ямі загінуўшых і адзначыў важнасць надзейнага тылу для кожнага праваахоўніка. Сегодня, пользуясь случаем, хочу поздравить всех сотрудников органов внутренних дел Витебской области, пожелать всем счастья, здоровья, успехов, карьерного роста. Отдельные слова благодарности я хочу сказать семьям сотрудников, потому что им, наверное, все-таки даже труднее, чем самим сотрудникам. Именно благодаря их поддержке сегодня на плечах у сотрудников милиции звезды получают награды, поэтому хочу пожелать всем счастья, здоровья, успехов, всего самого наилучшего. А жителям Витебской области хочу с уверенностью сказать, что Витебская милиция работает для народа, для жителей Витебской области. 2017 для праваахоўнікаў вобласці выдаўся плённым. Новаполацкі гарадскі аддзел унутраных спраў і міліцыя грамадскай бяспекі Віцебшчыны прызнаны лепшымі ў Беларусі сярод аналагічных падраздзяленняў. Акрамя таго, 7-й год запар участковыя інспектары пры Дзвіне становяцца першымі ў рэспубліцы. Лепшыя праваахоўнікі да прафесійнага свята атрымалі падзякі, узнагароды і чарговыя званні. Урачыстасці з нагоды Дня беларускай міліцыі прайшлі ў канцэртнай зале Віцебск. Указ нумар 345 аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання дазволіць актывізаваць бізнес на сяле ў Віцебскай вобласці. Дакумент, які ўступіў у сілу 1 студзеня, дазваляе на працягу 5 гадоў весці гандаль у некаторых раёнах на выгадных умовах. Стаўка адзінага падатку для прадпрымальнікаў складзе ўсяго адну базовую велічыню ў месяц, а юрыдычныя асобы будуць плаціць толькі падатак на прыбытак 6%. Акрамя таго, суб'ектаў гаспадарання вызвалілі ад падатку на дабаўленую вартасць і нерухомасць, зямельнага падатку і арэнднай платы за зямельныя ўчасткі дзяржаўнай уласнасці. На льготных умовах можна легалізаваць і ўжо існуючы сямейны бізнес. Указ прадугледжвае магчымасць адкрыць у сваім доме на першым паверсе гандлёвую кропку, кафэ альбо аб'ект бытавых паслуг. Пры гэтым дакумент дае магчымасць не змяняць мэтавае прызначэнне памяшкання. Решением Витебского областного совета депутатов утвержден перечень населенных пунктов, на которых распространяется действие указа. Должна сказать, что в Витебской области это самый широкий перечень. В него вошло более 5500 населенных пунктов, или 88% от их общего количества. Действие указа не распространяется на торговлю автомобильным топливом, на торговлю самоходными механическими средствами, то есть автомобилями. Действие указа не распространяется на реализацию ювелирных изделий и на такой вид бытовых услуг, как ремонт и обслуживание автомобилей. Указ нумар 345 прадугледжвае і істотныя паслабленні ў антыманапольным заканадаўстве. У Міністэрстве антыманапольнага рэгулявання і гандлю разлічваюць, што змены не толькі павялічаць канкурэнцыю, а і дадуць магчымасць развівацца вытворчаму бізнесу. Рынок пасажырскіх перавозак зараз перажывае не лепшыя часы. Многія міжгароднія маршруткі спынілі сваю работу. Асабліва востра адчулі гэтую сітуацыю жыхары Полацка і Новаполацка, якія аддавалі перавагу паслугам прыватных перавозчыкаў. Згодна з новымі нормамі закона аб аўтамабільным транспарце і аўтамабільных перавозках, якія ўступілі ў сілу 23 студзеня бягучага года, гэты від дзейнасці стаў называцца рэгулярнымі аўтамабільнымі перавозкамі пасажыраў. Як гэта паўплывае на работу маршрутчыкаў, высвятляла наш карэспандэнт Інна Кірыенкава.
Напрыканцы лютага многія прыватныя прадпрымальнікі не выйшлі ў рэйс. Уступілі ў сілу новыя нормы закона аб аўтамабільных перавозках. Зараз дзейнасць прыватных маршрутчыкаў падпала пад разрад рэгулярных перавозак пасажыраў. Галоўнае адрозненне – раней ім не трэба было ўзгадняць расклад маршрута з дзяржаўнымі органамі. Вадзіцелі збіралі пасажыраў праз заяўкі па тэлефоне, на сайтах і ў мабільных дадатках. Падбіралі на вакзале. Адным словам, змагаліся за кожнага пасажыра. Іх паслугі прыйшліся даспадобы людзям, якія паспелі ацаніць комфорт и зручности прыватнага перевозчика. Заказали, конечно, маршрутку частную, но нам отказали. Пришлось заказывать с автовокзала. Вот. Конечно, не совсем было приятно. Мне пришлось такси вызывать, чтобы доехать до Полоцка. Так бы я села около Пчеляра, рядышком с домом. Так пришлось ехать, лишние денежки платить еще. И здесь билет дороже получается. Конечно, для нас это очень неудобно. Очень неудобно. Больше времени в пути. Хотелось бы, конечно, чтобы все было для людей, чтобы было комфортно добираться. Зараз прыватныя маршрутчыкі абавязаны будуць працаваць па новых правілах. Для гэтага ім неабходна заключыць дагавор з дзяржаўным аператарам перавозак на аказанне сваіх паслуг. Як заўважаюць спецыялісты, усё гэта робіцца з тым, каб сістэматызаваць пасажырскія перавозкі на рынку транспартных паслуг і вывесці з ценю нелегальных маршрутчыкаў. В договоре оговаривается маршрут, расписание, обязанность GPS-навигации. По расписанию мы разрабатываем согласно режиму труда и отдыха водителя, для того, чтобы он не перерабатывался, для безопасности пассажиров. GPS-навигация также для контроля за соблюдением расписания, ну и в том числе можно и контролировать превышение скорости. Пакуль толькі 8 прыватных перавозчыкаў выказалі жаданне працаваць па-новаму, аказваць рэгулярныя пасажырскія перавозкі, а іх у вобласці больш за 70. На балансе суб'ектаў каля 160 транспартных адзінак, якія штодзень выходзяць у рэйс. Яны больш мабільныя і аператыўныя, і тым самым складаюць значную канкурэнцыю дзяржаўным транспартным структурам. Да слова, за апошнія 5 гадоў пасажырапаток на Віцебскім аўтавакзале скараціўся на 75%. Дзяржаўны транспарт церпіць страты. З уступленнем у сілу новых норм закона аб аўтамабільных перавозках з'явіцца магчымасць стабілізаваць сітуацыю на рынку транспартных паслуг. І тут на першы план выступаюць зручнасць і бяспека пасажыраў. Мы только за то, чтобы пассажир комфортно, удобное ему время мог уехать, но только условия безопасности. То есть уже будет по расписанию безопасная скорость, то есть уже контролироваться будет прохождение медицинского осмотра водителей, технического осмотра транспортных средств. То есть это все будет под контролем и прежде всего для безопасности пассажиров. Зразумела, што танныя і бяспечныя перавозкі магчымы толькі пры наяўнасці здаровай канкурэнцыі. Ці ўдасца яе вытрымаць прыватным маршрутчыкам з улікам новага заканадаўства, пакажа час. Інна Кірыенкава, Леонід Табола, навіны Віцебск. Першую ў Віцебскай вобласці крымінальную справу па факце жорсткага абыходжання з жывёлай пачаў разглядаць Першамайскі суд абласнога цэнтра. На лаўцы падсудных 35-гадовая віцяблянка. Згодна з матэрыялам справы абвінавачваемая выкінула сабаку з балкона 8-га паверха. Ад падзення на зямлю жывёла загінула. Адметна, што сведкай жорсткай расправы стала і непаўналетняя дачка падсуднай. Віктор Праліч працягне тэму. Гэта гісторыя ў канцы 2017-го ўскалыхнула грамадскасць, прычым не толькі аматараў чатырохлапых. А поўначы 26 лістапада на пульт дзяжурнай часці паступіў званок, што ў Віцебску па вуліцы Чкалова са шматпавярхоўкі выкінулі сабаку. Труп жывёлы выявілі праваахоўнікі, якія прыбылі на месца. Данное преступление относится к категории, не представляющей большой общественной опасности, имеет огромный общественный резонанс, поскольку женщина-мать обвиняемая, находясь в состоянии алкогольного опьянения, в присутствии своей малолетней дочери выбросила щенка с балкона квартиры. Як установіць пазней следства, прычынай такой жорсткай расправы стала тое, што сабака з чалавечай мянушкай Віта пашкодзіла прадметы хатняга ўжытку. Акрамя таго, неаднаразова, кажучы юрыдычнай мовай, парушала санітарныя нормы ў кватэры. Пацвярджаюць гэта і блізкія падсуднай. Па справе яны праходзяць як сведкі. Какие она пакости делала, я знаю, насколько я восстанавливала это все, не мебель, а обувь, учебники и сама одежда, то, конечно, надо было ее сдать в приют, это, конечно, да.
Я не одобряю вот это отношение. Да студзеня 2015 года артыкул «Жорсткае абыходжанне з жывёламі» прадугледжваў толькі адміністрацыйную адказнасць. Зараз нормы ўнесены і ў крымінальны кодекс. Падсудным пагражаюць грамадскія работы, штраф ці выпраўленчыя работы тэрмінам да года. Якім будзе прыгавор Феміды, пакуль невядома. Суд улічыць усе абставіны здарэння, у тым ліку і што сям'я знаходзіцца ў сацыяльна небяспечным становішчы, а непаўналетняя пасля выпадку пражывае ў сваякоў. Віктор Праліч і Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. Літаральна праз месяц стартуе 28-й рэгулярны чэмпіянат Рэспублікі Беларусь по футболе ў вышэйшай лізе. Па жараб'ёўцы ў першым туры футбольны клуб «Віцебск» на выездзе згуляе з Нёманам. Як падапечныя Сергея Ясінскага рыхтуюцца да сёлетняга розыгрышу, што за змены адбыліся ў саставе бела-сініх, ці ўдалося ў перыяд міжсезоння ўмацавацца, каб рашаць самыя амбіцыйныя задачы. Тэму працягне Сергей Місурагін. На працягу двух апошніх гадоў футбольны клуб «Віцебск» двойчы завяршаў сезон у верхняй частцы турнірнай табліцы. У многім дзякуючы таму, што ў кіраўніцтва бела-сініх атрымлівалася захаваць касцяк каманды і планамерна рыхтавацца да чэмпіянату. Сёлета прыйшлося развітацца з шэрагам футбалістаў, якія знайшлі больш выгодныя умовы працаўладкавання. Финансово обеспеченные клубы перешло сразу несколько наших футболистов. Мы потеряли Бабичева, потеряли Соловья, ушел Квашук от нас. Ну, еще по разным причинам еще несколько человек, это в том числе и Тимошенко, и Волков Рома. Поэтому, конечно, у нас появились в составе некоторые пробелы, которые нужно было срочно закрывать. Тым часам команда выйшла з отпуску ў сярэдзіне студзеня. Футбалісты прайшлі паглыблены медыцынскі агляд і пачалі працаваць у рэжыме аднаразовых трэніровак. Увесь гэты час селекцыйны аддзел клуба вёў актыўны пошук футбалістаў на асобныя пазіцыі. Добра ў гэтым працэсе праявіў сябе Рафаэль Ледесма. Дзякуючы яму бразільская суполка ў камандзе павялічылася да 3 чалавек. Акрамя гэтага клуб падпісаў і некалькі беларусаў, якія добра праявілі сябе ў минулым розыгрышы. Позиции, которые у нас оголились, мы пригласили двух бразильцев. Это Бруно Форлан, он выступал в Беларуси в свое время в 2011 году, играл за «Динамо», забил 14 мячей. И второй бразилец это Вандерсон, он приехал, как бы агенты предложили его с другой стороны. Он тоже в Европе практически новичок, единственное, там полгода отыграл в шведской лиге. Мы взяли еще двух белорусов, это Клопотский Евгений, который в последнее время играл за Жодинская торпеда, это центральный защитник, и Теверов Руслан, ну вообще-то это наш воспитанник витебский, но в последнее время он играл сначала за Нафтан, потом за Шахтер Солигорский. У панядзелак каманда абласнога цэнтра вярнулася з Турцыі, дзе знаходзілася на вучэбна-трэніровачным зборы. Футбалісты правялі 3 спарынгі з венгерскім, грузінскім і украінскім клубамі, а ўжо ў чацвер віцебляне адпраўляюцца ў Пінск, дзе працягнуць падрыхтоўку да чэмпіянату і правядуць шэраг таварыскіх спарынгаў. Мы, наверное, еще до конца сами не представляем всю силу или, наоборот, слабость команды. Ну, во многом зависит, как те же бразильцы адаптируются к нашим белорусским условиям, ну и как проявят себя новички. Но в любом случае задача будет стоять выступить лучше, чем в прошлом сезоне. Адным словам, у сёлетнім розыгрышы балельшчыку чакае захапляльнае відовішча. Як пакажуць сябе бразільцы, ці знойдуць віцебляне контраргументы ў паядынках з лідарамі чэмпіянату. У першых 2 дамашніх турах нашых землякоў чакаюць сустрэчы з салігорскім шахтёрам і барысаўскім батэ. Магчыма, пасля гэтага можна будзе зрабіць папярэднія высновы аб гатоўнасці каманды да сёлетняга чэмпіянату. Сергей Місурагін, Станіслаў Дудзін, Навіны, Віцебск. І на гэтым выпуск навін завершаны. З вами развітваюся. Да сустрэчы. У бліжэйшыя суткі ў вобласці будзе воблачна, ноччу з праясненнямі, месцамі невялікі снег, днём на большай частцы тэрыторыі снег, месцамі завіруха, па ўсходняй палове моцны снег, на дарогах снежныя заносы. Вецер паўночна-ўсходні 5-10 метраў за секунду, днём парывы да 14 метраў за секунду. Тэмпература паветра ноччу мінус 13-18, пры праясненнях да мінус 22, днём мінус 4-9. У Віцебску днём снег, часам моцны, завіруха, на дарогах снежныя заносы. Температура паветра ночью минус 16-18, днем минус 4, минус 6.